Ой, такие вы, белорусы, молодцы, смелые, такие независимые. А вот у меня простой логичный вопрос. А где итог, а? У египтян были пирамиды, у русских и царь, и Пушка, и царь Пушка, и Гагарин, у американцев и там, Макдональдс, и, прости господи, мировое господство. А у вас что? А? Соломенные эти инсталляции на полях у навоженных, а? Нет истории успеха, как это сейчас модно говорить, а? Все, конечно, у вас местечково и мелкотравчато. Не зусім характэрны для беларускіх чыноўнікаў крытычны погляд на беларускую сучаснасць. Гэтак замест тэлевізійнай камеры можна пазнаёміцца і з камерай зусім іншай. Сергей Миколаевич, браво! Вы умеете здзіўляць. Відаць, папярэдні выпуск пра мужнасць беларусаў натхніў і вас. Ну што ж, хочаце сёння пагаварыць пра беларускія гісторыі поспеху? Гэта добра і правільна. Супольны поспех аб'ядноўвае і развівае нацыю. Вельмі важная і своечасовая тэма. Ну што ж, сябры, ці сапраўды беларусам няма чым пахваліцца? Давайте адставім у бок тэлевізар і падумаем сваёю галавою, абапіраючыся пры гэтым не на прымітыўную прапаганду, а на цалкам канкрэтныя факты. Я, Валер Руселік, запрашаю спадарства разам ламаць стэрэатыпы пра беларусаў, якія нам, беларусам, убіваюць у галовы. Хрусь і папалам. Гісторыі поспеху. У беларусаў тут сапраўды ёсць свая бяда. Нашыя землі доўгі час былі акупаваныя. Таму выбітныя дасягненні нашых продкаў узбагацілі скарбонку іншых дзяржаваў і народаў. І спіс нашых, не нашых гісторыяў поспеху можна цягнуць амаль што бясконца. Ну, глядзіце, Ігнат Дамейка з Наваградчыны будаваў навуку і адукацыю для чылійцаў. Луіс Майер з Менску ствараў кіно для амерыканцаў. Ян Чэрскі з-пад Верхнядзвінску вывучаў Сібір для расейцаў. А Сімеон Полацкі, адпаведна з Полацку, для тых сама маскавітаў засноўваў тэатры і друкарні. А хто сёння ведае, што ўсе гэтыя і многія іншыя выбітныя людзі маюць непасрэднае дачыненне да Беларусі? Ёсць і іншая праблема. Шмат каго з тых выбітных дзеячоў Беларусь дзеліць з суседнімі і не толькі народамі. Палякамі, літоўцамі, украінцамі, габрэямі. Ну бо нашая дзяржаўнасць заўсёды знаходзілася на памежжы розных культур. І праблема тут не ў тым, што гэтых дзеячоў трэба дзяліць. Яны цяпер хутчэй не падзяляюць, а аб'ядноўваюць. Праблема ў тым, што ў гэткай сітуацыі даробак менавіта нашых продкаў не такі ўжо і відавочны. Адам Міцкевіч і Тадэвуш Касцюшка, князі Радзівілы і Сапегі, Піліп Орлік, Станіслаў Манюшка, Мойша Кульбак і іншыя. Спіс можна працягваць і працягваць. Зрэшты, ну а як ты будзеш заўважны нароўні з іншымі народамі, калі ў тых народаў клопат пра нацыянальную спадчыну і нацыянальных герояў знаходзіцца на дзяржаўным узроўні. А ў нас цяперашняя дзяржава, наадварот, змагаецца з нацыянальнай памяццю і нацыянальнай сведамасцю беларусаў. Утоптвае нашых герояў у бруд, выракаецца іх на карысць іншых народаў. Рытарычнае пытанне, правда? Ідзем далей. Асобным радком варта згадаць габрэйскую супольнасць з Беларусі. Шмат стагоддзяў у міры і згодзе габрэі, ну альбо, як іх традыцыйна называлі нашыя продкі і працягваюць называць амаль усе нашыя суседзі, жыды, тут няма аніякага негатыву, жылі на беларускай зямлі і сумарна далі свету столькі гісторыю поспеху, што мала якому народу мроілася. Марк Шагал, Хаім Сутін, Хаім Вейцман, Шимон Перес, Луіс Майер, Менахем Бегін, Саймон Кузнец, Ірвінг Берлін і многія іншыя. Папросту фантастычны спіс гісторыяў поспеху. Але зноўку ж, нібыта таксама не зусім беларускі. Яўрэйская супольнасць жыла на тэрыторыі Беларусі з самага старадаўняга часу. Дзесьці з 16-го па пачатак 20-го стагоддзя колькасць яўрэяў у Беларусі была ў межах 10% плюс-мінус. І гэта досыць вялікая лічба. Дзякуючы гэтаму ў 19 стагоддзе яўрэйская супольнасць менавіта на землях былой Рэчы Паспалітай, у тым ліку ў Беларусі, сфармавала тыя інстытуты, якія пазней дапамаглі ёй рэалізаваць сваю дзяржаўнасць ужо ў 20 стагоддзі. І тут
тут можна шмат чаго пералічваць. Напрыклад, рэлігійныя школы, знакамітыя Воложенская і Мірская ешывы. Гэта вялікія рэлігійныя цэнтры. З тэрыторыі Беларусі і Украіны выйшлі важныя рэлігійныя рухі іудаізма. Гэта вялікая колькасць прапаведнікаў. Гэта сіянісцкія канферэнцыі. Напрыклад, адна з буйнейшых сіянісцкіх канферэнцый у расійскай імперыі прайшла ў Мінску ў пачатку 20-го стагоддзя. І ўсё гэта партыя бунт, знакамітая партыя бунт. Усё гэта дазволіла яўрэям сфармаваць тую аснову, дзякуючы якой яны змаглі вярнуць сабе зямлю Ізраіль. Першы прэзідэнт Ізраіля быў Хаім Вейцман. Процьма яўрэйскіх палітыкаў, напрыклад, Голда Меір, Шымон Перес, яны паходзяць ці з Беларусі, ці з памежных з Беларусю тэрыторыі. Вялікія важныя культурныя дзеячы, важныя для яўрэйскай культуры, паходзяць якраз з Беларусі. Напэўна, для прыкладу можам узгадаць знакаміта Лазара Бен-Егуду, чалавека, які пераканаў яўрэяў, што ім трэба пераходзіць з ідыша на іўрыт. Это была вельмі важная культурная з'ява. Таму Беларусь, таксама як тэрыторыя Украіны, Літвы і Польшчы, гэта зямля, адкуль шмат у чым вырасла яўрэйская дзяржаўнасць, несумненная гісторыя поспеху. І асобная сума гісторыі поспеху — гэта гісторыя асобных яўрэйскіх дзеячоў, якія паходзяць родам з Беларусі. І тут можна проста гадзінамі пералічваць імёны і прозвішчы. Гэта, самыя знакамітыя, это, канешне, Марк Шагал, Хаім Суцін, але апроч гэта можна згадаць Саймена Кузнеца, чалавек, які атрымаў Нобелеўскую прэмію за тое, што прыдумаў такі тэрмін, як унутраны валавы прадукт, адзін з важнейшых эканамічных тэрмінаў на сёння. Вось Луіс Майер, чалавек, які стварыў знакамітую кінастудыю Метро-Голдвін-Майер і, па сутнасці, прыдумаў прэмію «Оскар». Вось і атрымліваецца, што да 20-го стагоддзя поспехі тутэйшых людзей хаваюцца за чужымі імёнамі і назвамі. Іх далёка не заўсёды гэтак лёгка разгледзець. А часцяком дык і нагул цяжка адасобіць, дзе гісторыя поспеху нашых продкаў, а дзе суседская. Ну а 20-е стагоддзя дык і нагул было гэткае, што там і ввогуле цяжка пра нейкія поспехі разважаць. Ну але ж не будзем мы ўвесь час толькі тлумачыцца і апраўдвацца, праўда? Давайте ўсё-такі згадаем і нашыя поспехі. І пачнем з сівой мінуўшчыны. Вось ці чулі вы пра Усяслава Чарадзея? Что? Это что-то из сказок? Какой-то местный Хаттабыч? Акопян? Ляськи-масяськи? Не, гэта з гісторыі. Цалкам рэальная і выбітная постаць. Усяслаў Чарадзей быў адным з самых паспяховых і таямнічых князёў старадаўняй Русі. Пры ім полацкае княства, адно са шматлікіх княстваў таго часу, сталася самастойным і набрало рэгіянальныя вагі. І гэта, напэўна, першая гісторыя поспеху на беларускіх землях, задакументаваная ў летапісах. Пасля была Еўфрасіня Полацкая, першая на Русі жанчына святая, асветніца і арганізатарка рэлігійнага жыцця. Ну а наш Кірыла Тураўскі, славянскі Златавуст. Ну пра іх нават вы, Сергей Миколаевич, дакладна чулі. Пасля было Вялікае княства Літоўскае. Гэта папросту велізарная гісторыя адначасова поспеху і паразы. Але ж спачатку ўсё-такі поспеху. Ды якога? Вялікае княства Літоўскае у найвышэйшай кропцы свайго развіцця сягала памераў ад Чорнага да Балтыйскага мора. Мела васаламі Маскву і крымскіх татараў, развівала культуру і мыслярства, выдавала перадавыя законы і пужала сваіх суседзяў магутным войскам. Так это ж литовская. Вы при чем к Прибалтике? Дзяржава гэтая была створана літоўскімі князямі на базе земляў старадаўняй Русі, а значыцца продкамі сучасных і літоўцаў, і беларусаў. І там нават калі не браць уласна літоўскіх князёў, хоць і літоўская спадчына нам не чужая, таксама нашая, ну але окей, калі звярнуць увагу толькі на русінскую спадчыну, і там з галавой і яшчэ з горкай стае гісторыяў поспеху. Ну давайте пазагінаем пальцы. Францыск Скарына, адзін з піянераў еўрапейскага друкарства. Геній вайсковай справы ў маштабах усяе тагачаснай Еўропы, гетманы Хаткевіч і Астроскі. Даследнікі Казімір Семяновіч, які напісаў самы папулярны ў тагачаснай Еўропе падручнік па артылерыі і прыдумаў шматступеньчатую ракету. А таксама выбітны астраном свайго часу Марцін Пачобут Адляніцкі.
Канцлер Леў Сапега, які паспрыяў фармаванню ў ВКЛ самай перадавой прававой сістэмы ў Еўропе 16 стагоддзя. Статуты Великае княства Літоўска. Сергей Миколаевич, ну вы ж таксама пра іх чулі, правда? І гэты спіс можна працягваць і працягваць. Ой, люди, имена, фамилии, людей много, понимаете, они разные бывают. Ясно, что, извините за выражение, и Чукча какой-нибудь может героем стать, ну, по крайней мере, анекдота. Но ведь если делать, то по-большому. Вот если про большие дела говорить, что вы можете предъявить, а? Чукчы, дарэчы, Сергей Миколаевич, вельмі ваяўнічы народ, які найдаўжэй з усіх народаў Сібіры супраціўляўся маскоўскай экспансіі. І гэта таксама ў нейкім сэнсе гісторыя поспеху, але вернемся да справаў беларускіх. Великае княства Літоўскае таму і было вялікае, што ўплывала на іншыя народы. Ну вось, да прыкладу, гэткі род войскаў, як уланы, з'явіўся ў Еўропе менавіта з войска ВКЛ, дзе служылі татарскія вершнікі. Ну альбо ўзяць заканадаўства. Менавіта статуты ВКЛ былі першым у Еўропе сістэматызаваным зборам законаў у розных галінах права і правобразам першых канстытуцыю. То бок маглі нашыя продкі не толькі шабляй махаць, але і галавой думаць. Великае княства Літоўскае на піку сваёй магутнасці была адной з найбуйнейшых дзяржаў Еўропы. Яе тэрыторыі сягалі ад Чорнага да Балтыйскага мора. ВКЛ уплывала на палітыку суседніх дзяржаў, такіх як Венгрыя, Новгарад ці Масковія. У культурным плане, напэўна, найвышэйшым пікам развіцця ВКЛ было 16 стагоддзе. І ў гэты час нашыя продкі здзіўлялі ўсіх еўрапейцаў сваім узроўнем рэлігійнай дыскусіі, напрыклад. Рэлігійныя дыскусіі ў ВКЛ у часы развіцця пратэстантызму былі вельмі свабодныя і адкрытыя. Замежнікі здзіўляліся, як за адным сталом у ВКЛ могуць сядзець там пратэстанты, праваслаўныя, каталікі і абмяркоўваць свае пытанні вольна. Гэтыя дыскусіі пасля сябе пакінулі шмат цікавых тэкстаў, якія добра чытаюцца на агульнаеўрапейскім узроўні. Лацінамоўная, ну, зрэшты, старабеларускамоўная паэзія таго часу гэта вялікі даробак у еўрапейскую літаратуру. Ну, напрыклад, знакамітая песня пра зубра Міколы Гусоўскага. Вайсковыя дасягненні ВКЛ таго часу несумненна заўважныя. Великае княства Літоўскае дала Еўропе такі род войскаў, як уланы, крылатыя гусары, важная частка гісторыі нашых продкаў. Але, напэўна, найвышэйшае дасягненне ВКЛ 16 стагоддзя гэта, канешне, прававая культура. 3 статута ВКЛ гэта тое, чым несумненна маглі ганарыцца нашыя продкі. Гэта адзін з важных этапаў развіцця ўсёй еўрапейскай юрыдычнай думкі. Да ладно вам про эти заскорузлые древности рассказывать. Что вы этими поляками и литовцами прикрываетесь, не знаю, как фиговыми листками? Вот про Республику Беларусь что, а? Что вы можете сказать? Ну, знаю, тракторы, партизаны, да, ну и песняры. Хотя Мулявин же русский. Русский что, не считается? Калі гаварыць пра сучасную гісторыю, то тут з аднаго боку ўсё складаней, бо дасягненняў накшталт Грунвальдскай бітвы ці статута ВКЛ сапраўды няма. Слухайце, больш за 200 гадоў амаль несупыннай акупацыі. Ну якія тут гісторыі поспеху? Зрэшты, з іншага боку, усё і значна прасцей, бо ўжо уласнае існаванне Беларусі ў 20-21 стагоддзях гэта вялікая гісторыя поспеху. Можна нават сказаць бліскучага поспеху, на мяжы з цудам. Ну, бо паводле ўсіх логічных раскладаў, аніякая Беларусь у 20 стагоддзі не мусіла быць на агул. Нейкая этнаграфічная меншасць у якой-небудзь вялікай дзяржаве магла быць, а вось дзяржавы не павінна было. Але ж Беларусь ёсць. Цуд. На пачатку 20 стагоддзя, усяго за нейкія там лічаныя гады, вырасла дастатковае кола нацыянальнай буржуазіі і інтэлігенцыі, якое здолела заявіць на ўвесь свет пра Беларусь. І не папросту пра яе існаванне, але і пра незалежнасць. Далей трагічнае крывавае ліхалецце, у часе якога праз усе страты і пакуты Беларусь, хай сабе і нават у абскубанай форме БССР, расла, развівалася і разбудоўвалася. А затым, напрыканцы 1980-х, таксама досыць невялікае кола інтэлігенцыі, якое толькі-толькі пачало нарастаць пасля страшэнных сталінскіх рэпрэсіяў, здолела пераканаць цалкам разгублены і дэнацыяналізаваны народ у патрэбе выбару самастойнага шляху.
Дзякуючы гэтым самаадданым людзям сёння мы і маем нашу цудоўную і незважаючы ані на што усё яшчэ самастойную Беларусь. Хай сабе і з вялікай колькасцю праблем і бедаў. І таму нацыянальнае адраджэнне пачатку і канца 20-го стагоддзя гэта гісторыя вялікага беларускага поспеху, калі мы, як народ, здолелі здзейсніць амаль што немагчымыя рэчы. Ну вот тоже мне, понимаете, история успеха. Уйти из СССР. Это катастрофа. Чему тут радоваться? Предатели в вискулях посписали свои пискули, эти паперки. Вот белорусам незалежность на голову как горох упала. И что из этого вышло? Ну давайте все-таки дзеля справядлівасці адзначым, што спачатку СССР гэткая агромністая савецкая гаргара, турма народаў сама пачала развальвацца. Ну а пасля ўжо з яе пачалі разыходзіцца рэспублікі. А вось БССР гэта асобная тэма для размовы. Час савецкай Беларусі складаны і часцяком змрочны. Гэта гісторыя расеізацыі, рэпрэсіяў, прыгнёту і дыктатуры. Але ў той самы час гэта і своеасаблівая гісторыя поспеху. Калі ва ўмовах моцнай цэнзуры атрымалася выгадаваць пакаленні пісьменнікаў, мастакоў, мысляроў, якія і забяспечылі развіццё беларускай нацыі. Ну і эканамічная гісторыя БССР несумненная гісторыя поспеху. Савецкая Беларусь была адной з самых эфектыўных савецкіх рэспублік з моцным сельскагаспадарчым і прамысловым комплексамі, з фантастычнымі тэмпамі урбанізацыі, з моцнай навуковай базай. Зборачны цэх СССР. Ну абы каго, гэтак жа не наракуць. Праўда? Тут можна казаць пра даваенныя эксперыменты з прыватнай сельскай гаспадаркай і камуннай сельскай гаспадаркай і спробай стварэння ў БССР такую сабе чырвоную дайню ў часы Чарвякова. Асобна можна гаварыць пра вялікія поспехі эканомікі БССР у пасляваенны перыяд. Гэта час, калі Беларуская Савецкая Рэспубліка становіцца, ну, як мы ўсе ведаем, зборачным цэхам СССР. А гэта значыцца, што менавіта на тэрыторыі Беларусі размяшчаюцца самыя высокатэхналагічныя заводы, на якіх адбываецца якраз і канструяванне неабходных рэчаў. Прозвішча Машэрава ведаюць ва ўсім Савецкім Саюзе як чалавека, які арганізаваў якасную работу як прамысловасці, так і сельскай гаспадаркі ў БССР. Прозвішча Мазурова таксама ведаюць ва ўсім СССР, і Мазурова запрашалі, напрыклад, у Маскву для арганізацыі рэформаў па скандынаўскай мадэлі, што не атрымалася, але сам факт запрашэння вельмі важны. Першыя эксперыменты з аграгарадкамі, якія зараз мы ўспрымаем так крыху негатыўна, але там, для 70-х гадоў это была важная эксперыментальная зона, это таксама Беларусь. Карацей, вялікая колькасць важных рэформаў у сферы эканомікі адбываліся якраз у БССР. Яны былі цікавыя, ну, дзесьці нават на еўрапейскім узроўні, і ўсё это важная гісторыя, хоць і трагічная гісторыя нашай краіны. Ну вы ж не будете, Сергей Миколаевич, адмаўляць, што БССР у межах Савецкага Саюзу гэта таксама гісторыя поспеху, да якога, дарэчы, і вы прыклалі руку. Прямо... Ну да. Что греха таить. Но приложил, конечно, я и руку, и не только. Вот помню, как сейчас. Чертяка, а? Подмаслил, как меня, вот прям медом по губам. Приятно. Но не будем ходить от темы. БССР — это успех. Но почему? Потому что был СССР, да? На чьи шиши и барыши заводы эти строили, книги ваши белорусскомовные издавали, а? Кто ракету с барского плеча запустил в космос, на которой Коваленок и Климок полетели? А кто? Москва! Чакайце. БССР была адной з нешматлікіх недатацыйных саюзных рэспублік. Вядома ж, савецкая Беларусь штосьці брала. Ну, бо саюз там усё было знетавана. Але ж і давала. У тую ж касмічную справу беларусы таксама добраткі уклаліся. Дзясяткі нашых суайчыннікаў удзельнічалі ў гэтым працэсе на самых розных пасадах. Распрацоўнікі, інжынеры, дырэктары, вынаходнікі, ну і ўрэшце касманаўты. Вось вам цікавыя факты. Навуковец Семён Косберг, родам са Слуцку, распрацаваў для савецкага ракетабудаўніцтва паліва, якое дазваляла ракетам сягаць другой касмічнай хуткасці. А іншы наш суайчыннік, навуковец Барыс Кіт з Наваградчыны, у гэты самы час распрацоўваў паліва для амерыканскіх касмічных караблёў «Апалён» і літаральна запусціў чалавека на месяц. Ну чым не гісторыя поспеху беларусаў?
Причем одразу на 2 континентах. Но это, конечно, завернули. Нас с американцами сравнивать. Это как это с пальцем, не знаю, сравнить. Господи. Наши ракеты всегда для добра строятся, вот, а не для этих целей. Перейдем к главному. Главное что? Главный успех белорусской нации – это то, что, несмотря на происки американцев, евреев, интеллигенции, белорусы, ну не сами, конечно, с помощью старших братьев, сделали правильный выбор и выбрали себе такого правильного президента, хоть к ране прикладывай, да? Не зря его называют и батька, он вскормил народ собой, да, политический долгожитель. Вот это успех, 30 лет, вот, так сказать, не доставая себя из власти. Ведь это же успех, да? Ну цяжка. Цяжка назваць гісторыяй поспеху апошнія 30 гадоў гісторыі Беларусі, разумеючы, колькі гістарычных шансаў мы страцілі і наколькі за гэты час адсталі іх, хаця б ад нашых суседзяў. Да яшчэ і дакаціліся ад сузаснавальнікаў Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў да суагрэсараў у жахлівай і несправядлівай вайне. Дадайце сюды амаль сталінскія рэпрэсіі, дэмаграфічную катастрофу і не менш катастрафічную эміграцыю. Тут хутчэй пасуюць акрэсленні крыўда, роспач. Зрэшты, у сферах, якія цяперашняя ўлада краіны лічыць нявартымі сваёй увагі і ў якія асабліва не ўлазіла сваім аўтарытарным носам, ці ўлазіла не надта актыўна, беларусы ўсё-такі здолелі дасягнуць поспеху. Да яшчэ якога. Першае, што прыходзіць да галавы – IT. Колькасцю буйных, вядомых на ўвесь свет брэндаў з беларускімі каранямі ў гэтай сферы сапраўды можна хваліцца. Іх колькасць сапраўды ўражвае. Viber, Flo, Wargaming, Maps.me, EPAM, PandaDoc, Гуртам. Спіс ужо традыцыйна можна працягваць досыць доўга. Ну альбо возьмем спорт. У спорце ёсць дысцыпліны, дзе беларусы доўгі час трымалі першыя пазіцыі. Тэніс, фрыстайл, акадэмічная грэбля, тайскі бокс, хакей на траве, гандбол, цяжкая атлетыка, ну і гэтак далей. І ўсе яны цудоўным чынам развіліся самыя, без пільнай увагі згары. Ну альбо літаратура. Далёка не ўсе народы могуць пахваліцца Нобелеўскай прэміяй па літаратуры. А мы можам. Святлана Алексеевич, безумоўна, наш беларускі гонар. Зрэшты, як і праваабаронца Алесь Бяляцкі, які хоць і кінуты цяперашняй уладай за сваю дзейнасць у турму, таксама стаў лаўрэатам Нобелеўскай прэміі міру. 2 беларускія Нобелі. Ну гэта ж таксама поспех. Ну і вось вам вішенька на торце. Калісьці я спрабаваў падлічыць, колькі яшчэ нобелеўскіх лаўрэатаў паходзяць з Беларусі альбо маюць беларускія карані. Налічыў, прынамсі, 16. Ачмурэнна, праўда? Так што ў выніку атрымліваецца можа і менш, чым нам хацелася б, але пахваліцца ўсё-такі ёсць чым. Запомніце, мы, беларусы, цудоўны народ з пакручастым гістарычным лёсам, у якім, аднак, цалкам дастаткова гісторыяў поспеху. Нам ёсць чым і кім ганарыцца. Нават калі мы тыя гісторыі поспеху і не заўсёды складваем у нашу нацыянальную скарбонку. Ну, поэт, завернул, так завернул. Как колбасу в газету. Ну, хорошо. Может, я погрешился. Действительно, белорусам где-то есть чем гордиться. Ну, может быть. Но одного я точно не могу взять толком. Почему-то белорусы вот такие прекрасные, такие все напомаженные, взяли, да и отказались от всего своего, от вашей мовы, этой культуры и истории, от независимости. Почему отказались, а? Не надо тут на меня кивать. Я не виноват. Народ отказался, сам виноват. А меня с народом смешивать не надо. Сергей Миколаевич, ну поверьте, я тешуся, что мне атрымліваецца хоць крыху вас пераканаць. Спадзяюся, і нашых гледачоў таксама. Дык давайте наступным разам і паразмаўляем, ці сапраўды беларусы з нейкага перапуду узялі ды адмовіліся самыя ад усяго свайго. Вельмі распаўсюджаны і, на жаль, вельмі актуальны сёння стэрэатып. Ну але зламаем і яго. А таму, сябры, не толькі не забудзьцеся пра каментары падабайку, але і спраўдзіце, ці падпісаліся вы на наш канал і ці націснулі на званочак. Будзьма разам. Пахрусцім ужо неўзабаве.